Усё нормально, мама. Відьма не відьма. Паца-ваца і мульціклуб. Крыжаноўскі яшчэ жартуе пра Лукашэнку. Саладуха яшчэ не лысы. І толькі Ярмоленка, такі самы, як заўжды. Хаця нешта стабільнае мусіць быць у свеце. Тусы, фэсты, рок-каранацыя, на якую ходзіць міністр культуры. І, канешне, страшная, гвалтоўная беларусізацыя. Цяжка паверыць, што ўсё гэта было. І было з намі. А з вамі Катя Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Мы працягваем узгадваць 90-е. Змяніць той час мы ўжо не можам, але можам прыгадаць і асэнсаваць, што гэта было, ці магло быць іначай. І сёння мы пагаворым пра культуру і творчасць. А тут было ўсё. Свабода, глыток свежага паветра і адначасова трэш, угар, шизофрэнія. Сябры, калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, вартым увагі, важным, то не забывайцеся пра падабаечку і падпіску на наш канал, калі вы не ў Беларусі і для вас гэта бяспечна. І таксама мы будзем мега ўдзячныя за падтрымку нашага каналу і ўсе рэквізіты для гэтага вы знойдзеце пад відэа. Дзякуй. Галоўная страшылка пачатку 90-х – гвалтоўная беларусізацыя. Прыйшоў злы пазняк і прымусіў усіх пісаць, чытаць па-беларуску. Натуральны фашыст. Па-першае, прымусіць ён нікога не мог, бо ён не кіраваў краінай. Вы пачакайце, калі ласка, неўзабаве будзе выпуск пра палітыку, там усё раскажам. А па-другое, беларусізацыя пачалася яшчэ ў 90-м годзе пры жывым СССР, калі быў прыняты закон аб мовах і беларуская стала адзінай дзяржаўнай. Моўная праграма мела расцягнуцца на 10 гадоў, паступова. Нават чыноўнікам давалі 3-5 гадоў, каб авалодаць мовай, калі ласка. А на якой мове ты гаворыш дома ці пад піва, то гэта наогул твая прыватная справа. Беларускай усё больш ставала ў парламенце, паседжанні якога, дарэчы, трансляваліся па тэлебачанні ў жывым эфіры. Як узгадываў дэпутат Анатоль Лябедька, калі мы прыязджалі ў літоўскі Сойм, то бачылі, што іх дэпутаты выступаюць на літоўскай мове. У Польшчы дэпутаты размаўляюць па-польску. Ну а нам на якой? Па-беларуску. Вы не паверыце, але сам рух ішоў таксама і знізу. Паслухайце даследчыцу найноўшай гісторыі Алену Маркаву. Вайскоўцы, студэнты, хатнія гаспадыні пісалі лісты і слалі тэлеграмы з абгрунтаваннем, чаму нам патрэбная беларуская мова як адзіная дзяржаўная. Мне была нечаканая масавая падтрымка людзей, якія пісалі па-руску. Яны ведалі, што трэба будзе вучыцца, але ўсё роўна масава падтрымлівалі гэтыя нацыянальныя ініцыятывы. У 93 і 94 годах 70% першакласнікаў пачалі навучанне на беларускай мове. Для параўнання, зараз гэта 10% у лепшым выпадку. І фішка была не ў тым, каб стаяць каля выкладчыка з палкай, пугай, давай гавары па-беларуску, вучы па-беларуску, але матываваць прэміямі, даплатамі 10-20% заробку. І яно працавала. Канешне, асобныя галасы былі супраць. Як правіла, сем'яў расійскіх вайскоўцаў, якія мелі прывілей не вучыць дзяцей па-беларуску. Ведаеце, звычайна людзі ж ганарацца, калі могуць пра штосьці даведацца, чамусьці навучыцца. А тут людзі даражылі правам чагосьці не ведаць. Мову тытульнай нацыі, напрыклад. Некалькі пікетаў у абарону рускай мовы арганізаваў Славянскі саюз, але той нават не змог нашкрэпсці 1000 прыхільнікаў, каб зарэгістравацца як партыя. Самае галоўнае, што моўнае пытанне не стаяла рубам, бо людзей турбавала эканоміка, сацыяльная сфера. Ты нас накармі, а мова, окей, супер, чаму не? І толькі на рэферэндуме 95-го года Лукашенко падняў пытанне мовы хітра, езуіцкі так, і лукава. Ці вы не супраць роўнага статуса рускай мовы з беларускай? Ну ладно, не супраць, адказалі 53%. І гэта быў пачатак русіфікацыі ва ўсіх сферах. І ўрэшце, у канцы 90-х ужо 90% беларускага кніжнага рынку – гэта літаратура з Расіі. Але пра гэта пазней. А пакуль жа 200-тысячным тыражом выходзіць, напрыклад, кніга «Заклятыя скарбы», хорар, завязаны на беларускай міфалогіі з вусцішнымі абсалютна ілюстрацыямі. Я ўжо была не маленькая дзяўчынка, але каб пачытаць гэтую кнігу, мне трэба было залезці пад стол, бо іначай ніяк. Альбо, напрыклад, 60-тысячным тыражом выходзяць 100 пытанняў і адказаў з гісторыі Беларусі. І аказалася, што ў нас
Даўняя гісторыя з князямі, з каралямі, а не з 1917 году пачынаецца. Рыгор Барадулін стае першым народным паэтам у незалежнай Беларусі. У кожным шапіку можна было купіць тагачасны глянец, бярозку, дзе і гісторыя, і літаратура, і арт, і нават густоўная эротыка. І ўрэшце ў Вільні пасля 70 гадоў маўчання адраджаецца наша Ніва. Першая беларуская газета класічным правапісам Тарашкевіцай, а з 96-го газета пераязджае ў Менск. Каб пасля 2020-го стаць экстрэмісцкім выданнем. У 92-м годзе беларусы ўпершыню пачулі «Здравствуй, чужая милая», каб не развітвацца з гэтым сумнівным хітом ніколі. Песня доўга гуляла па розных выканаўцах, нікому не заходзіла, пакуль не трапіла да Саладухі. Здравствуй, чужая милая, та, што была маей. Які зарабіў на ёй, як ён сам кажа, $1 000 000 мінімум. Прычым, трэшам песня стала ўжо ў той час. Саша Кулінковіч з «Нейрадзюбель» пераспяваў яе ў 96-м у панкаўскай манеры на рок-каранацыі. Здравствуй, чужая милая, та, што была маей. Каже, мне любіць тебя до самых последних дней. Дарэчы, сам Саладуха яшчэ сябраваў з братвой, а не з Лукашэнкам, і насіў гэтыя вар'яцкія залатыя ланцугі з крыжамі. У мяне, ведаеце, з Саладухам ввогуле асабістая гісторыя звязаная. Ягоны творчы шлях пачынаўся ў гурце, у якім граў мой бацька на бас-гітары. Всё вельмі завязана. І ў тым самым 92-м годзе хітом стае «Ты кінула» Ляпіса Трубецкога. Але сам Міхалок глядзіць прэм'еру кліпа ў лякарні. Ён перажыў клінічную смерць у выніку перадозу сінтэтычным такім наркотыкам. Таксама знак часу, бо якая туса без шпрыцоў на танцполе, а? Ранітае сэрца, зеленаглазае таксі, ау-ау. Всё гэта будзе крыху пазней. А Ляпіс стане першым пасля песняроў гуртом, які ўпэўнена вырвецца за беларускія межы. Ну а па телеку круцяць гулять дык гулять з маладым Ярмоленкам і ўсімі гэтымі вусачамі, балёсткамі, пялёсткамі і дымам на сцэне. Песня гэтая вельмі хутка, натуральным чынам стае застольнай і застанецца такой, нават калі аўтар слова Владзімір Някляеў стане апальным паэтам, апальным палітыкам, яго прозвішча вымараць адусюль, а песня застанецца як народная. Ну а пакуль свабода. Гурт Мроя ў 94-м рэбрэндзіцца ў НРМ і прынцыпова падпісвае ўсе касеты, ўсе плакаты лацінкай. Уліс, Крама, Нейрадзюбель, Кася Камоцкая, Палац, Новае неба і ўрэшце Троіца з Іванам Кірчуком, які нагадвае ці тое бацюшку, ці тое д'ябла. І нават Pagan Heavy Metal, God's Tower. Гэта ўсё 90-е. Прычым, каб твой альбом выйшаў на кружэлцы ці CD, гэта вау, да 99-го у збольшага ўсё на касетах і нават запіс кустарны. У Кулінковіча, дарэчы, была такая кампазіцыя «Песня шэптам». А чаму шэптам? Бо яе запісвалі на кватэры ў гадзіну ночы і суседка проста выдурыла музыкам галаву, што хоча спаць. Вось яе запісалі шэптам. Дарэчы, вось што ўзгадвае Тацяна Заміроўская. Я пачала цікавіцца беларускай музыкай акурат недзе пасля таго, як Беларусь атрымала незалежнасць. Я была падлеткам, які шукаў сябе, і з брытанскай музыкай ідэнтыфікавацца было складана, я ж там не жыву. Тое самае з расійскім рокам. А тут раптам я даведваюся пра гурты Уліс, НРМ, Нейрадзюбель і разумею, вось яно, пра нас, гэта мы. Тую атмасферу неверагоднай свабоды ілюструе гісторыя з фэстам у абарону музычных меншасцяў. Гэта 92-й год. Адкуль такая дзікая назва? 3 студэнты сядзелі ў сталоўцы, чыталі газету «Спід-інфо», зачапіліся за артыкул пра абарону секс-меншасцяў і ідэя. Яны зрабілі андэграўндны рок-фэст з падобнай назвай. Прычым
у доме настаўніка ў Менску, пазней гэта ліцэй БДУ, з гарэлкай, з батламі з міліцыяй, слэмам на сцэне, стейдж-дайвінгам, гэта калі музыка скочыць у залу. Квіткоў хапіла не ўсім, таму некаторыя лезуць праз дах, а адзін фанат праваліўся нават на сцэну разам з кавалкам адламанай трубы. Ну, а музычная большасць слухала маладую Анжэліку Агурбаш, тады яшчэ Ліку Ялінскую, Іну Афанасьеву, Ірыну Дарафееву. Прычым рэпертуар Агурбаш максімальна беларускі на той момант. Белае віно і чырвонае. Белое вино и червоное, кожному свое, нагаженное, золоченое, лёсу вострыё. Гэта ввогуле сёння гучыць як экстрэмізм. Ну і куды ж без Ядвігі Паплаўскай і Александра Ціхановіча. Дарэчы, яшчэ жывы на той момант Мулявін, але ў песнярах здараецца раскол, большасць музыкаў сыходзяць ад метра і ўтвараюць беларускіх песняроў, якіх мы запомнілі па хіту «Бялявая, чарнявая, а трэця рыжа кучаравая». А у полі три криниченьки, а у хлопця три дівчинки. Белявая, чорнявая, а третя рыжа кучаравая. Вы б ведалі, колькі булінга я атрымала дзякуючы гэтай песні ў школе. Канешне, беларускую вось гэтую дзялянку бярэ ў абарот расійскі музычны рынак, таму самая дарагая прадукцыя па-расейску. Я зараз кажу пра кліп, які, можа быць, не ўсе памятаюць. Ён называўся «Энергія любві», які здымаюць Ді Бронкс энд Наталі. Гэта 96-й год. Кліп каштуе $30 000. Гэта фантастычны бюджэт на той момант. А хто даў грошы? Не паверыце. Той самы бізнесовец Валер Буяк, заснавальнік фінансавай піраміды Сыкай, які будзе трымаць усе за галадоўку і адрэжа сабе палец. Пра яго я расказвала ў выпуску пра бізнес 90-х. Дарэчы, бізнес тады актыўна падтрымліваў музыку, культуру, цяжка паверыць, але тую ж рок-каранацыю спансавалі нават дзяржпрадпрыемствы. Таму Змітру Вайцюшкевічу нават прыйшлося пазіраваць на пральнай машыне «Атлант». І нармальна, калі на тую каранацыю прыходзіў міністр культуры, а трансляцыя ішла па БТ. Урэшце, у 97-м з'яўляецца народны альбом. Гэта праект мысляра, мастака, паэта Міхала Аніпадыстава. Гэта мюзікл, 27 трэкаў у розных стылях. Усё нібы адбываецца ў заходняй Беларусі 30-х гадоў. Прычым прэзентацыя праходзіла ў тэатры юнага гледача. Вольскі, Памідораў, Калмоцкая. Я нагадаю, што ўся гэтая тусоўка ўжо ў нулевых акажацца пад забаронай. Так званыя чорныя спісы музыкаў, калі не круцяць па радыё, не даюць гастролькі, цябе проста няма. Але і гэта пазней. А пакуль жа забарона – гэта некае дзіва дзіўнае. Ці не першым з забаронай канцэрту сутыкнуўся гурт «Жыгімонт Ваза». Райвыканкам у асобе камуніста Сергея Калякіна, гэта пазней ён стаў апазіцыянерам, забараніў выступ, а музыкі на знак пратэсту правялі канц на балконе кватэры, і ўсё скончылася ў міліцыі. Ці панкаўскі гурт «Дівейшн» з Гродна з песняй «Міліцэйскі тэрор». Песня была прысвечаная начальніку бераставіцкага РУС, які стабільнай зброі расстраляў усю сваю сям'ю. Музыкаў чакалі арышт, штрафы, але гэта ўсё яшчэ на той момант не стала нормай. Вось як згадвае той час Александр Памідораў. З прыходам незалежнасці мы пілі свабоду ва ўсіх яе праявах на поўныя грудзі. Мы хутка дабіралі ў культурным і чалавечым сэнсе. Але гэтая свабода доўжылася роўна да таго моманту, пакуль не была згвалтаваная Канстытуцыя. З таго перыяду ўсіх свабодных людзей пачалі выціскаць з культурнага поля. Яшчэ адна важная рыса часу – гэта калі ўсё самае цікавае адбываецца не абавязкова ў сталіцы, не абавязкова ў Менску, то бок дэцэнтралізацыя. Але калі мы
у Гомлі ці ў Маладэчне. Мы ж не людзі другого гатунку, мы таксама маем права на творчасць. Вось Маладэчна стала проста феноменам. Мала таго, што там была праведзеная дэкамунізацыя і няма вуліцаў Леніна ці Савецкай, а ёсць вялікі гасцінец, Віленская, Забыды Суміцкага. Не толькі гэта. Там паўстаў фестываль беларускай песні і паэзіі «Маладэчна». А твоей полюбовницей я не буду николи, я не буду николи. Дзякуй тагачаснаму кіраўніку горада Геннадзю Карпенку. Ён акурат даводзіў, што можна жыць так, каб да цябе цягнуліся нават з таго Менску. А колькі наогул было фэстаў, пра якія сёння мы нават і не чулі. Дударскі фэст, бо Дуда — гэта ж наш гістарычны брэнд. Фестываль народнага гумару «Аўцюкі», а гэта ля Калінкавіча, ўсходняе Палессе. Мсціслаўскі рыцарскі фэст. Уявіце, самая мяжа з Расіі, а там рыцары, бугурты, калюмны, пагоні. Палескі карагод, пярэзвы, фестываль духоўнай музыкі «Магутны Божа». Гэтага ўсяго проста не пералічыш. З тых часоў растуць таксама карані, ведаеце чаго? Славянскага базару ў Віцебску. Ён стартануў у 92-м годзе, хаця меў насамрэч савецкую перадгісторыю. Толькі пазней Лукашенко ўзяў фестываль пад сваё крыло і ўжо быў там не госцем, а гаспадаром. І базар стаў адным з сімвалаў яго ўлады. Дарэчы, сакрэт, магчыма, ў тым, што па канцэпцыі той базар гэта пра сяброўства Беларусі, Расіі і Украіны. Таму для Лукашэнкі была чыстая палітыка. Яшчэ адзін знак эпохі — дажынкі. Яны стартанулі ў 96-м у Століне, бадай што мяжа з Украінай. Уютны палескі гарадок, як пісала дзяржаўная прэса. І з таго часу фэст праводзіцца штогод у новым месцы. Дарэчы, тыя дажынкі былі адмененыя толькі аднойчы ў 99-м з-за рэкордна нізкага ўраджаю. У саміх дажынках, свяце ўраджаю, нічога дрэннага, напэўна, няма, але гэта таксама стала гісторыяй пра палітыку. Лукашенко адорваў хлебаробаў тэлевізарамі «Гарызонт», халадзільнікамі «Атлант». Перад фэстам праходзілі тэатральныя адбудовы райцэнтраў, дзе спехам чынілі дарогі, зносілі помнікі гісторыі, архітэктуры, каб было чыстенька, такія пацёмкінскія вёскі. І тым часам у краіне надалей заставаліся калгасы. Замест таго, каб вярнуць народу права ўласнасці на зямлю, тую, на якой ён працуе, той народ падпойвалі, падсоўвалі шашлыкі і танцы пад саладуху. А краіна тым часам ужо пераставала быць вясковай. У 99-м 69% беларусаў гараджане, у 2019-м 77,5%. Таму, магчыма, і дажынкі з часам адышлі на другі ці на 10-й план. Трактарыст перастаў быць героем Беларусі, гэта перастала быць цікава. А што цікава? Тое, што паказваюць па тэлебачанні. І зараз я пра гэта раскажу. Без перабольшвання можна сказаць, што 90-е — гэта час тэлебачання. Калі цябе няма ў телеку, незалежна, палітык ты, спявак, цябе проста няма. Усе хацелі туды ўлезці. І гэта час свабоды, я паўтаруся ў каторы раз, і такіх эксперыментальных фарматаў. У 97-м на АБТ з'явілася моладзевае ток-шоу «5 ў 5». Гэта наогул самая вострая перадача на канале, дзе моладзь размаўляла пра здрады, наркаманію, падлеткавыя цяжарнасці і гэта вось усё. А на 5 год раней, у лістападзе 92-го, выйшаў першы выпуск аўтарскага праекту Сергея Філімонава «Відзьма, не відзьма». Гэта небывалы хранаметраж праграмы, 70 хвілін асалоды. Аўтар расказваў пра навінкі сусветнага і айчыннага шоу-бізнесу, новыя фільмы і ўсё па-беларуску. Так мы, напрыклад, даведаліся, што Бэтмен — гэта чалавек-кажан. Не забывайцеся. Вось гэта «Вітаю, шаноўнае спадарства». Гэта фірмовая фраза з пачатку праграмы. Калі вы помніце, калі вы любіце гэта так, як я, напішыце, калі ласка, ў каментарах. Перадача вельмі хутка стала настолькі папулярнай, што каля офісу выстройваліся чэргі тых, хто хацеў пусціць у праграме сваю рэкламу. А сам Філімонаў быў вымушаны адмовіцца ад пахода ў грамадскія лазні, бо голыя мужыкі задавалі зашмат пытанняў і весь час прапаноўвалі выпіць. Гэта народная любоў. Дарэчы, ідэя назвы праграмы прыйшла аўтару у ванне, бо
Карцінка, кліп – гэта тое, што мы бачым. Музыка – тое, што чуем. І вось таму відзьма-невідзьма. На беларускім тэлебачанні таксама стабільна прапісаўся на той момант Яўген Крыжановскі з трэш-тэатрам «Хрыстафор». Там вусішчы, пузатыя мужыкі, якія перапранутыя чамусьці ў цётак, смачная трасянка. Это вось акурат туды. Прычым на пачатку Хрыстафор яшчэ дазваляў сабе жарты пра палітыка Кукушэнку і абяцаў пагаліць ярмолінку з сяброў. А вось пазней стаў такім ручным, хатнім і прызямліўся ўрэшце ў партыі ЛДПБ. Гэта аналаг расійскага ЛДПР. Ну ды бог з ім. Яшчэ адной мегазоркай стаў не Ягор Хрусталёў, а Паца-Ваца з планеты Альфа-Мега-Цэнтаўра і перадача «Мульты-клуб», якая ішла па нядзелях. Гэта быў наш адказ Ералашу, Дысней-клубу на расійскіх каналах. А сама канцэпцыя з лялькай таго Пацы-Вацы была натхнёная «Мапет-шоу». Парам-парам-пам. «Мульці-клуб» праіснаваў 14 гадоў. Гэта вельмі немала. А вось першае лейт-найт-шоу на беларускім тэлебачанні – гэта «Карамболь». Яго вёў той самы Ягор Хрусталёў. Праграма ішла познім вечарам у нядзелю, а ў студыі гасцявалі Мулявін, Шушкевіч, Барадулін, Патрысія Кас, музыкі са «Скорпіонс», «Назарэт». Былі і іншыя праграмы, якія мы, дзеці, падлеткі, часта запаміналі па назвах, сэнс якіх проста не разумелі. «Акалада», «Крок», «Абібок» з такой псіхадэлічнай застаўкай. Сапраўдная зорка на той момант Аксана Вечар, музычная абойма, вынікі мінулага кліпавага тыдня. Праграма ішла па суботах. Вядучая з фантастычным голасам расказвала, паказвала новыя кліпы НРМ, Новага Іерусаліма. І тут жа, напрыклад, «Лебедзі маі» Владзіміра Ухцінскага, які ў кліпах увесь час паліў цыгарэты. Ну, шталту дарослы і салідны мужик, наш адказ Шафуцінскаму. Ну і, канешне, субота, раніца. «Всё нормально, мама» з Ларысай Грыбалёвай. Самой вядучай на момант старту праграмы быў 21 год. Яна толькі вось-вось перамагла на фестывалі «Маладэчна 94». Талент трэба браць, падумалі Ягор Хрусталёў і Владзімір Максімаў, і не прагадалі. Мініатюрная дзяўчынка Аторва стала проста секс-сімвалам. Там былі абсалютна шалёныя стендапы на лаўцы, на стадыёне, з півам, на кані, з барабанам, на кіпры. Яе здымалі дагары нагамі, даклейвалі вусы, малявалі фенікі пад вачыма. Нават моўныя ляпы глядзеліся арганічна, зорка Венера. Гэта была гульня. І нават калі ў праграме стала проста не прадыхнуць ад рэкламы кампаніі «Вігма», усё адно яе глядзелі. І нават не для якіх-небудзь Pet Shop Boys, якіх там паказвалі, а для вось гэтай дзевачкі Аторвы. Тын-дын-дын-дын-дын-дын-дын. І разам з тым, ужо з 95-го году на дзяржаўным тэлебачанні, а іншага не было, з'яўляецца асобная катэгорыя журналістаў – прапагандысты. Азаронак, Зімоўскі, Новікаў з расповедамі, як у Нью-Йорку ядуць пацукоў. Гэта быў жудасны кантраст, псіхадэл, натуральная шизофрэнія, бо вось заканчваецца музычная абойма з Вольскім, з Кулінковічам і пачынаецца нейкі трэш пра адмарозкаў і власць долара. Але мы гэта пакінем на выпуск пра палітыку. Дзіўная і таксама шизофрэнічная ў некаторым сэнсе сітуацыя склалася і ў кіно. 90-й год, яшчэ пры жывым Саўку, Беларусьфільм здымае «Маці урагану» па Караткевічу. Клас. 91-й год, «Мёд асы». Дзіўнае кіно пра галодныя паваенныя гады. 93-й, «Чорны бусел» пра Чарнобыль. 94-й год, «На чорных лядах» пра слуцкае антысавецкае паўстанне па Быкаву. Окей, фільм малабюджэтны, хутчэй такі медытатыўны ў стылі Курасавы, але ўжо яго адразу пасля паказу ў 95-м кладуць на паліцу, ён забаронены. І атрымліваецца, што ў нас у краіне свая кінастудыя, цэлы кінафестываль «Лістапад», а свайго нармальнага кіно няма, бо ў справу ўвайшла цэнзура, і таму Беларусьфільм працуе з Мосфільмам, здымае які-небудзь фільм «Сын за отца»
з Яроменкам старэйшым і Яроменкам малодшым. Гэта такі трышняк пра тое, як бандыты адціскаюць нейкую клініку, там менты, голыя бабы ў басейне, батарэі бутэлек з водкай, максімальна аб'ёмная ностальгія па Саўку. Наогул, Менск на доўгія гады стае таннай здымачнай пляцоўкай для расійскага кіно. Нават 2 часткі кінааповесці «Любіць па-рускі», прасці господі, таксама здымаюць у Беларусі. І на фоне ўсёй гэтай галечы Беларусьфільм вяртаецца да старога свайго амплуа, партызан-фільм. В августе 44-го Михаила Птушука, гэта 2000 год, ён замыкае гэтую гісторыю «Ураборос». Анастасія Слуцкая, знятая ўжо пазней, у 2003 годзе, з такімі страшнымі бутафорскімі дэкарацыямі, фіг поймі, навошта прыцягнутым туды стриптизерам Тарзанам. Это ўсё не ратуе сітуацыю, а просто дабівае імідж беларускае кіно. Адзінае, што там не бутафорскае, гэта сама Анастасія Слуцкая, то бок Светлана Зеленковская, актрыса, для якой тое кіно і глядзелі людзі. Хаця, слухайце, можа быць, я не маю рацыі. Можа быць, Беларусьфільм — гэта супер-пупер-мега-арганізацыя. А можа быць, я забылася пра нейкія важныя кінашэдэўры. Напішыце ў каментарах. А калі не, то давайце свае версіі, чаму так адбылося. Дакладней, чаму нашае кіно так і не адбылося. На пачатку 90-х мы раптам даведаліся, што беларуская культура ёсць не толькі ў Беларусі, але і ў замежжы. 3 мільёны беларусаў жывуць па-за Беларусю. Раней ж нам казалі, што там толькі здраднікі, беглыя фашысты, бадай як зараз. А тут ужо не. У ліпені 93-го прайшоў першы з'езд беларусаў свету ў Менску. І не абы-дзе, а ў оперным тэатры. У прэзідыуме былі Быкаў, Шушкевіч, Краўченка, Гілевіч і іншыя. Наогул, беларусы робяць шмат культурных адкрыццяў. Аказалася, што можна не толькі адкрыць свой кіоск, але і стварыць сваю газету, ці нават радыёстанцыю, як BA на 104.6 FM. Гэта была кузня кадраў беларускага FM. Эфіры нарэшце сталі жывымі, імправізаванымі. Дарэчы, адкуль назва BA? Бо першасна, у 93-м, гэтае радыё называлася «Беларусь-Амерыка». Амерыканцы далі апаратуру з адной умовай, каб у эфіры быў час на рэлігійную праграму. Толькі пазней уласнік Шарашэўскі выкупіць тую апаратуру і будзе рабіць все сам і як сам хоча, адпаведна. Дарэчы, гэта яшчэ той час, калі і на радыё, і на тэлебачанні пісалі і высылалі па пошце папяровыя лісты. А вы так рабілі, а? Напішыце ў каментарах. Ці, можа быць, вы б хацелі адправіць ліст нам? Не стрымлівайцеся. Але давайце яшчэ пра рэлігійныя справы пагаворым, бо гэта ж бум навяртання ў веру, прычым абсалютна любую. Калі ў 89-м годзе у нас 65% атэістаў паводле пытанняў, то ў 94-м годзе толькі 32. Народ раптам увераваў. Адзін з сімвалаў таго часу — вяртанне вернікам і адбудова каталіцкага катэдральнага касцёла ў Менску. Гэта 94-97 гады. Раней там была спартовая заля для каратыстаў, а потым прыйшлі бабулькі з ружанцамі і ўсіх разагналі. Але бывала, насамрэч, і дзікая дзіч. Так, у Гродні праваслаўныя людзі узялі штурмам музей гісторыі рэлігіі, бо гэта ж іхная нядвіжка. Насамрэч, гэта колішні кляштар уніятаў, базыльянаў. Экспанаты, нават сейфы выкідалі з вокнаў. На доўгія гады там засела матушка Гаўрыіла, якую вы, можа быць, ведаеце, з жаночым манастыром, дзе зараз моляцца за герояў СВО. Вось так. У публічнай прасторы з'яўляюцца татары-мусульмане, юдэі, лютэране. Толькі яўрэйскіх арганізацый у 93-м годзе ў нас пад 100 свецкіх і нясвецкіх. Гэта пры тым, што вялікая колькасць яўрэяў з'ехала ў Ізраіль. Адраджаецца грэка-каталіцкая царква, забароненая за савецкім часам. Ясна, чаму забароненая. Аказалася, што ў нас ёсць нават стараабрадцы, прычым з прыстаўкай «рускія стараабрадцы». У 91-м годзе цэлых 23 абшчыны. Але гэта ж таксама час белага братства, аум сінрыкё, звенящих кедров России, земля, батюшка, огонь, матушка, вось гэта вось усё, што да часу было
як бы окей, а пасля не окей, бо з'явіўся тэрмін дэструктыўная секта. Але яно ўсё неяк круцілася, рабілася разам, напрыклад, са школай астралогіі Паўла Глобы. Прычым, што вельмі цікава, асобную і часта найбольш фанатычную катэгорыю вернікаў складалі былыя камсамольскія работнікі зампаліты, бо каркас іхнага светапогляду савецкі, ён абрынуўся, а шмат у каго дадаліся яшчэ жыццёвыя трагедыі, бо фіг поймі, як жыць у новай рэальнасці, у новым свеце. І вось яны акурат і ставалі здабычай для душахвата ўсіх масцей. Прызнавайцеся, былі ў вас такія знаёмыя? Пішыце ў каментарах. Сябры, ну вось, здаецца, ўсё ў нас было ў 90-е. І мова, і бум-бам-літ з маладым Бахарэвічам, і фестываль авангарднай моды «Мамант» з голымі цыцкамі. А вось чаго не было, так не адбылося ў 90-х, дык гэта дэкамунізацыі. Скажаце, што гэта палітыка. Але насамрэч, культура – гэта вышэйшая форма палітыкі. Гэта насамрэч туды. Просты прыклад – тапаніміка. Так, 9 снежня 91 года Ленінскі праспект у Менску стаў праспектам Скарыны, а вуліца Горкага – вуліцай Максіма Богдановича. І ўсё. Прычым нават Горкага перайменоўвалі з 3-го разу, бо дэпутаты, здароўя ім, не маглі зразумець, як жа так можна пакрыўдзіць класіка Максіма Горкага. За што? У 93-м на мапах з'явіўся гарадскі вал, раманаўская слабада, кальварыйская, кшталту некалькі гістарычных назваў. І ўсё. Усе помнікі Леніну, усе гэтай вуліцы Свердлова, Жукава, Суворова, усё гэта засталося на сваіх месцах. Хаця яшчэ ў 95-м, нібыта на мапах цэнтральная частка вуліцы Маркса была пазначаная як Купалаўская. Узгадаеце станцыю метро Купалаўская. А бульвар Ленінскага камсамолу ў Гродні увогуле як Вітаўта Вялікага. Але яно так і засталося на паперы. Папяровая дэкамунізацыя. Заўжды з'яўляліся нейкія таямнічыя ветэраны, заслужаныя людзі, якія крыўдзіліся, пісалі лісты, і справа проста буксавала. І ўсе далейшыя перамінаванні – гэта ўжо не дэкамунізацыя, гэта рэкамунізацыя. 98 год, напрыклад, трактарная вуліца атрымлівае імя Азгура, скульптара, які ляпіў усіх гэтых Сталінаў, Ленінаў. Цэнтральная атрымала імя падпольшчыка Кавалёва. Зноў партызаны-падпольшчыкі. Партызан-фільм, камбайнёры, даяркі, Брэская крэпасць. Яшчэ 90-е не скончыліся, а пачаўся гэты адкат назад, у савецкае мінулае. То бок нейкі важны, вельмі важны рубікон у свядомасці так і не быў перакрочаны. Нягледзячы на свабоду, газеты, рок-фестывалі. Немагчыма, не скончыўшы з савецкім мінулым, нельга стаць незалежнай свабоднай краінай. Таму і ўсе далейшыя падзеі, ўсё, што з намі сталася, яно было, напэўна, запраграмаванае яшчэ ў 90-е. Ці, можа быць, я памыляюся? Можа быць, я проста песімістка па жыцці. Напішыце ў каментарах. А пра палітыку, як менавіта, якім чынам усе гэтыя камсамольцы вярнуліся і заселі ў кабінетах, мы абавязкова пагаворым у чарговым выпуску. Давайце ўзгадваць разам. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будьма разам з Украінай.